Кніга лічбаў, раздзел 21. Калі цар Арада Хананей, які пражываў у Нагэбе, даведаўся, што ізраільцы падыходзяць дарогай ад Атарыма, напаў ён на Ізраіль і ўзяў палонных з яго. Тады Ізраіль, звязваючы сябе абяцаннем Господу, сказаў: «Калі ты выдасі народ гэты ў нашы рукі, то мы разбурым гарады яго». І выслухаў Господ малітву Ізраіля і даў ім хананеяў, якіх яны забілі, разбурыўшы гарады іх, і назвалі месца тое Хорма. З гары гор ішлі яны ў напрамку Чырвонага мора, каб абысці зямлю Эдом. І ў дарозе народ страціў цярплівасць, і пачалі яны наракаць на Бога і Маісея і казалі: «Навошта вы вывелі нас з Егіпта, каб мы памерлі ў пустыні? Няма хлеба, няма вады. Душа наша ўжо гадзіцца гэтай нягоднаю ежаю». Таму паслаў Господ на народ пякучых змеяў, якія кусалі народ, і памерла шмат народа з Ізраіля. І прыйшоў народ да Маісея і скардзіўся: «Зграшылі мы, бо плявузгалі супраць Господа і супраць цябе. Маліся Господу, каб забраў ён ад нас гэтых змеяў». І маліўся Маісей за народ. І сказаў Господ яму: «Зрабі сабе змея і падымі яго замест знака. Хто укушаны, гляне на яго, будзе жыць». Дык зрабіў Маісей меднага змея і змясціў яго замест знака. І калі хто укушаны змеямі глядзеў на меднага змея, ён аздараўляўся. І выйшлі сыны Ізраіля і расклаліся лагерам у Аботе. Выйшаўшы адтуль, яны паставілі палаткі у Еабарыме, у пустыні, што глядзіць на Мааб, на ўсходні бок. І адтуль пайшлі далей да ручая Зарет. Пакінуўшы яго, расклаліся лагерам за ручаём Арнон, што цячэ ў пустыні, пачынаючыся з зямлі Амарэяў, бо Арнон утварае мяжу між маабцамі і амарэямі. Таму сказана ў кнізе войнаў Господа: «Вагэб каля Суфа і ручаёў Арнона». Уцёсы ручаёў ідуць да мясцовасці Ар і прылягаюць да межаў Мааба. Адгэтуль рушылі ў Бээр, гэта тая студня, аб якой сказаў Господ Маісею: «Збяры народ, і я дам ім вады». Тады заспявалі ізраільцы гэтую песню: «Напаўняйся, студня, спявайце аб ёй». Студня, якую выкапалі князі і падрыхтавалі кіраўнікі народа скіпетрамі і жэзламі сваімі. З пустыні яны вырушылі ў Матану, з Матаны ў Нагалеэль, з Нагалеэля ў Бамот, з Бамота ў даліну, што ў зямлі Мааб, калі вяршыні гары Пізга, што ўзвышаецца над пустыняй. І паслаў Ізраіль паслоў да Сыгона, цара Амарэяў, каб яму сказаць: «Прашу, дазволь мне прайсці праз зямлю тваю, і не збочым мы на палі і вінаграднікі, не будзем піць вады са студняў, пойдзем простую дарогай, пакуль не пройдзем твае межы». Але Сыгон не дазволіў Ізраілю прайсці праз свае межы, і нават, сабраўшы народ, пераняў іх у пустыні і прыйшоў у Ясу і напаў на Ізраіль. Аднак ён быў удараны ім з дапамогаю меча. І заняў Ізраіль зямлю яго ад Арнона да Ябока, сыноў Амона, бо вартую ахоўваліся межы аманіцян. І авалодаў Ізраіль усімі тымі гарадамі і абжыўся ў гарадах Амарэяў, гэта значыць у Хесебоне і ваколіцах яго. Бо Хесебон быў горадам Сыгона, цара Амарэяў, які ваяваў з папярэднім царом Мааба і заваяваў яго усю зямлю аж да Арнона. Таму гаворыцца ў прымаўцы: «Ідзіце ў Хесебон, няхай будзе адбудаваны і ўмацаваны горад Сыгона». Агонь выйшаў з Хесебона, полымя з горада Сыгона, і спаліў Армааб і праглынуў узгоркі Арнона. «Горад табе, Мааб, прапаў ты, народ Хамоса. Прымусіў ён сыноў тваіх да ўцёкаў, а дачок тваіх у палон Сыгону, цару Амарэяў. Пусцілі мы стрэлы ў іх, загінуў Хесебон да Дыбона. Знішчылі мы ўсё да Нофы і да Медабы». Так абжыўся Ізраіль у зямлі Амарэя.
Пасля паслаў Маісей залудчыкаў, каб агледзець Язэр. І яны захапілі яго ваколіцу, а Амарэяў, што былі там, выгналі. Далей павярнулі і пайшлі ў бок Бэсана. І сустрэўся з імі Ог, цар Бэсана, з усім сваім народам, каб ваяваць з імі ў Эдраі. І Господ сказаў Маісею: «Не бойся яго, бо аддаў я яго ў рукі твае, з усім народам яго, і зямлю яго, і зробіш ты яму тое, што зрабіў Сыгону, цару Амарэяў, жыхароў Хесыбона». Такім чынам ударылі яны яго, і сыноў яго, і ўвесь народ яго, аж да поўнага знішчэння, і завалодалі зямлёю яго.